Гарадскі пейзаж заўсёды паказвае эканамічную і палітычную гісторыю краіны. Аднак, акрамя пабудаваных аб'ектаў, горад мае цікавыя будынкі, якія так і засталіся на паперах. Вы на канале «Беларускі урбаніст». Сёння вы даведаецеся аб 5 нерэалізованых праектах горада Мінска. Паехалі! Вежы-двайняты на вуліцы Кавалерыйскай. Пустыр на гэтай вуліцы хочуць забудаваць ужо даўно. Напрыклад, Хмарачос-Парус, што побач, быў першай чэргай комплекса, які таксама планавалі на гэтым жа месцы. Аднак яшчэ да гэтага у тучныя нулявыя існаваў более маштабны план. Вось як ён выглядае. Две круглыя вежы рознай вышыні выходзяць з велізарнага сцілабата, якім планавалі грамадскія прасторы, дах з паркам, які перакідаўся бы аж праз вуліцу на месца сучаснага паруса. Гандлёва-офісны цэнтр было бы бачна з розных бакоў горада. Будаваць гэты праект збіралася кампанія «Ітэра», та самая, што згубіла ўдзел у планах на забудову так званага Мінск-Сіці. Будавалі яны толькі парус. Шмат разоў мяняе праект. Наступны праект – это так званая вежа Менска. Іх планавалі на вуліцы Філімонава, побач з Слепнянскай воднай сістэмай і нацыянальнай бібліятэкай. Аўстрыйскія інвестары хацелі пабудаваць 3 вежы вышынёй 165, 162 і 57 метраў. Офісы, рэстараны, гандлёвыя цэнтры і гэтак далей. Галоўнае, канешне, незвычайны дызайн будынкаў, які нагадваў сям'ю з пары маці і таты, а таксама дзіцяці. Архітэктура, на мою думку, добрая, але лёс, на жаль, у інвестпраекта не склаўся. Працягнем. Хмарачос на Кастрычніцкай плошчы. Усе ведаюць сербскі кароўнік на месцы былога музея Вялікай Айчыны, будынак, які канчаткова забіў архітэктуру плошчы. Але на гэтым месцы былі больш цікавыя планы. Напрыклад, пабудаваць вежу ў гатэлі Кемпінскі. Да-да, тая ж самая кампанія, што пагоршыла краявід праспекта Незалежнасці. Студыя Віктара Крамарэнкі, які аўтар бібліятэкі, спраектавала 35-павярховую шкляную вежу. Аўтары лічылі, што Хмарачос закончыць фармаванне архітэктурнага обліка Кастрычніцкай і стане дамінантай цэнтра горада. Асабіста маё меркаванне, што будаваць Хмарачос у 10 метрах ад верхняга горада – гэта злачынства. Але лёс у забудоўшчыка так і не склаўся, ва ўсіх сэнсах. Пагаварым цяпер пра сам верхні горад. Вы ведаеце, што савецкая ўлада заўсёды плівала як на спадчыну і культуру Беларусі, так і на архітэктуру, якая яе адлюстроўвае. Я ўжо расказваў, як яны паступова знішчалі гістарычны цэнтр горада. Апошняй справай варвараў павінна была стаць перабудова верхняга горада. Сэрца гістарычнага цэнтра хацелі перабудаваць у стылі мадэрнізма. Праектаў шмат, то збіраліся пабудаваць 2 вежы і велізарны пешаходны мост навошта прам да раёна Траецкага прадмесця. Там, на тым жа месцы, хацелі зрабіць амаль копію храма Оскара Неймера горада Бразіліі. Таксама навошта. На шчасце, імперыя СССР знікла, і горад панемногу, але пачаў вяртаць гістарычную спадчыну. Апошні мегапраект, які сёння мы паглядзім, гэта тэлевежа. Сваю версію Астанкіна ці CN Tower марылі пабудаваць яшчэ напрыканцы 90-х. Гэта была бы стройка агульнанацыянальнага ўзроўню, што-то тыпу бібліятэкі. Як жа вялікай дзяржавы быць без вежы? Пагугліце, калі ласка, такую з'яву, як каргакульт, чтобы разумець, аб чым я кажу. Суд нацыянальнага самазацвярджэння планавалі на месцы так званага палацу Незалежнасці, ахова якога займаецца казачны дзядуля з калашом. Ладно, хопіць жартаў, ды і не смешна. Адзін з праектаў рабіў той жа самы Віктар Крамарэнка. На вышыні 270 метраў по праекту былі рэстараны, глядальная пляцоўка і іншыя памяшканні. Сама канструкцыя была вышынёй у 422 метры, то бок самая высокая ў Еўропе. Як жа інакш. Аднак кое-хто стаў гуляць у хакеі, і ўсе сродкі, адкладзеныя на вежу, пайшлі туда. Неяк так. Былі іншыя праекты гэтай вежы таксама. У любым выпадку гэта парушала ўсю архітэктурную кампазіцыю Мінска. Я рад, што яе няма. Вышыня – гэта не гарантыя прыгажосці і унікальнасці, а таксама значнасці будынка. Не стварайце каргакульт, мы еўрапейцы.
Ёсць і іншыя цікавыя праекты. Калі вы хацеце пабачыць іх у новым відэа, пішыце каментары. Мабыць, вы штосьці ведаеце таксама. З вами быў беларускі урбаніст, падпісвайцеся на канал і да сустрэчы. Жыве Беларусь!